Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і зараз мы працягнем наше абмеркаванне. Ну і можа быть такія паспрабуем зладзіць кшталту дэбатаў, тому что сітуацыя, якая здарылася апошнімі днямі у Координацыйнай радзе, ну дакладней у спісе еўрапейскі выбор, ну спараджае неабходнасць нейкае такое спробы разобраться у сітуацыі. Я нагадаю, что днямі еўрапейскі спіс еўрапейскі выбор, не блытайце з фракцыяй еўрапейскі выбор, якая яшчэ працягвае працаваць у Координацыйнай радзе трэцяга склікання, а менавіта спіс еўрапейскі выбор, які пакуль што яшчэ не прыступіў да сваіх выкананняў абавязкаў у Координацыйнай радзе чацвёртага склікання, прыняў рашэнне і аб вынясенні вотуму недаверу адной з сябровак спісу Александры Мамаевай. Вось мы зараз паспрабуем разобрацца, што ж усё ж таки адбываецца і у спісе, і ў Координацыйнай радзе, а можа і ў дэмсілам агулам, тому что можа быть гэта прыкмета агульнай нейкай такой сітуацыі атмасферы. У нас на сувязі з намі кіраўніца міжнароднай камісіі Координацыйнай рады, коаардынатарка міжнародных амбасадаў Беларусі і актывістка беларускай дыаспары Словении Александра Мамаева. Добрый день, Александра. Прывітанне. І экспертка па сацыяльнай палітыцы, прадстаўніца народнага консульства ў Шотландыі Ірына Маклейн. Добрый день, спадарыня Ірына. Вітаю, Зміцер, вітаю, Александра. Ну і як я ўжо сказаў, абедзве нашыя госці гэта прадстаўніцы сяброўкі спісу еўрапейскі выбор. Тое, што, як я ўжо сказаў, з'явілася спачатку паведамлення ў тэлеграм-канале фракцыі еўрапейскі выбор аб вынясенні вотуму недаверу Александры Мамаевай, потым спадарыня Александра давала каментары і апублікавала ад свайго імя такі разгорнуты тэкст як у тэлеграм-канале Координацыйнай рады, так і так на старонках розных СМІ. Таму збольшага как бы мы пазіцыю ведаем, але безумоўна мы да яе вернемся. Застаецца до гэтага часу не зусім зразумелая как бы ситуация, то есть погляд на эту ситуацию с другого боку, то бок з тых, хто гэты вотум недавера выказаў. Таму я прашу прабачэння, але я хацеў бы перш за ўсё звярнуцца да Ірыны Маклейн, каб яна агучыла пазіцыю спіса еўрапейскі выбор, у тым сэнсе ўсё ж таки што здарылася, чаму у гэты момант вось толькі скончыліся выборы і пару дзён прайшло, як ужо атрымалі, умоўна кажучы, мандаты, і ў гэты час з'яўляюцца нейкія прэтэнзіі да сяброўкі спісу, то бок не цягам выбарчай кампаніі, не падчас выбараў, а менавіта вось зараз. Што адбылося? Дзякуй, Зміцер. Ну, па-першае, хачу падзякаваць за гэтую магчымасць і таксама перайсці, неж я перайду да абмеркавання і тое, аб чым дамовілася фракцыя і спіс рашэнне агучыць. Я хочу дадаць, што, па-першае, я хочу падзякаваць Зміцеру за тое, што ён у свой час мяне пераканаў размаўляць па-беларуску, але сёння я буду размаўляць на расійскай мове, таму што пытанні, якія я буду агучваць, якія мы будзем абмяркоўваць, вельмі цяжкі, і, на жаль, яшчэ мой прафесійны слоўнік не дазваляе мне ўсё абмяркоўваць у пэўным сэнсе на беларускай мове. Таму што пойдзе
пойдуць пытанні, я буду думаць пра то, як перакласць на беларускую мову, таму выбачаюся. То, что касается непосредственно позиции списка «Европейский выбор». Значит, прежде всего, речь здесь идет не о лишении Александры Мамаевой мандата КС третьего созыва, а нахождение Александры в КС четвертого созыва будет решать непосредственно четвертый КС. Речь здесь идет о решении, которое поддержало квалифицированное большинство списка, и за это решение проголосовало 9 из 10 участвующих членов фракции, потому что Алина Харисова прекратила пока участие во фракции, и 13 из 17 членов списка проголосовали за это решение. Что же привело к этому решению? Это решение стало результатом длительного накопления вопросов. Они связаны с конфиденциальностью, доверием, взаимодействием с коллегами и, конечно, соблюдением профессиональной этики. После обсуждения предоставленных лидеру списка материалов большинство участников списка пришло, к сожалению, к выводу, что дальнейшее представление Александры Мамаевой нашего списка не будет возможным. И мы прекрасно понимаем, что Александра не согласна с этим решением и, конечно же, имеет право его оспаривать. Но прежде всего хочу заметить, что это решение не юридическое, а политическое. И мы, как участники списка, имеем право принимать решение о том, кому мы хотим доверять представление своей позиции, кому, соответственно, нет. Поэтому еще раз хочу подчеркнуть то, что мы не хотим превращать эту ситуацию ни в коем случае в публичную войну, либо какие-то разборки. Мы хотим поставить точку и вернуться к работе. Что же непосредственно произошло? То, что, как вы задали вопрос, Дмитрий, в чем... Да, то есть у чым конкретно прэтэнзіі, тому что пакуль что вы такі палітычна падыходзілі, подводзілі да ўсяго гэтага, але ведаеце фразы про тое, что лідару спісу перадалі матэрыялы, хто перадаў, что за матэрыялы, адкуль яны ўзяліся, наколькі яны адпавядаюць рэчаіснасці, то вот гэта мне хотелось по этому позицию почуть. Да. Значит, речь идет о совокупности вопросов, которые связаны с конфиденциальностью, вопросы доверия. Дальше есть вопросы давления и угрозы на коллег и других участников Демсил, и непосредственно взаимодействие с коллегами и профессиональной этикой. Если говорить непосредственно о вопросе, то одним из вопросов, который затрагивался во время нашего заседания, было распространение конфиденциальной информации дальше, чем круг людей, для которого это предназначалось. И, конечно, для меня, как для специалистки по этике, эти вопросы конфиденциальности, он очень серьезный вопрос сам по себе. Спадарня Ірына, все ж таки выбачайте, Александра, просто я хочу почуть, потому что конфиденциальность, я так разумею, что ёсць нейкія доказы того, что Александра некому нейкія матэрыялы, там звесткі, скриншоты ці яшчэ што-небудзь перадавала. Калі казаць про іншае, там недавер, там некое там парушэнне этыкі, можна на конкретных прыкладах, ну хотя бы там 1-2. Потому что гэта гучыць вельмі так агульна. Это звучит очень огульно, вы правильно это заметили, по определенным причинам. Потому что я несколько раз употребила слово «конфиденциальность» и несколько раз употребила слово «доверие». Во время заседания все эти вопросы были озвучены Александре, и существует протокол заседания, где модератор в первом своем предложении попросил о том, чтобы информация, обсужденная во время этого заседания, осталась конфиденциальной. Но, к сожалению, Александре этого было недостаточно, и конфиденциальность тут же была нарушена. И понеслось в паблик те вещи, которые являются причиной
нарушение доверия, вопросы конфиденциальности. Добра, Александра, тады я так разумею, у вас ёсць што адказаць на тыя прэтэнзіі, якія былі вам выстаўлены, і калі казаць, ну я так разумею, што вам ўсё ж таки конкретно, не так вот агульна з улікам канфідэнцыяльнасці і ўсяго астатняга, як Ірына, вам агучылі, вы ведаеце конкретно, якія да вас ёсць прэтэнзіі, ці не ведаеце? Не, на жаль, я не ведаю, якія да мяне ёсць прэтэнзіі менавіта ў спіса еўрапейскі выбар. Са мной гэтае пытанне не абмяркоўваліся. У спісе перапіскі там нейкае ці абмеркавання адкрытага, нейкіх пытанняў да мяне ніколі не вялося. Спіс, ну вось гэты дакумент, про які зараз згадала Ірына, перад паседжаннем мне ніхто не даў. Про тое, што будзе разглядацца справа Мамаевай на гэтым паседжанні, мяне не папярэдзілі, і ў парадку дня гэтага таксама не было. Я у гэты час ехала ў самалёт, я папярэдзіла, што будзе дрэнная сувязь. І рашэнне, про якое кажа Ірына, было прынята, пакуль я летела ў самалёце. То бок канфідэнцыйную інфармацыю я пры любым выпадку не магла б ніяк нікому перадаць. Гэта канкрэтны выпадак. У нас скончылася, нават не скончылася, я сышла з паседжання, бо мне трэба было ісці на пасадку, я далей лечу ў самалёце, я прыземляюся і бачу, што абмеркаванне, што паседжанне абмеркавання працягвалася без мяне, было вынесена галасаванне і фактычна ўжо прынятае рашэнне. І адразу раніцай пасля гэтага пайшоў пост у Телеграм. Мне зачыталі нейкі ананімны дакумент з нейкімі прэтэнзіямі ад людзей, якія не былі непасрэднымі сведкамі большасці падзей. На маё пытанне, ад каго гэты дакумент, мне так і не адказалі. На маі тройчы просьбы, каб мне яго прадаставілі, мне таксама не адказалі. Казаць, што гэта канфідэнцыйная інфармацыя, калі потым яна выходзіць у паблік, на яе падставе мяне абвінавачваюць у пагрозах бяспекі, калі пад пагрозай мая рэпутацыя, каб абараніць сябе, я магу выкарыстоўваць любую інфармацыю. Гэтак жа сама я магу гэта перадаваць у, напрыклад, этычную камісію. Любыя дакументы, любыя скриншоты, любыя паказанні сведак. Гэта якраз для абароны сваёй рэпутацыі, гэта этычна, і любыя нормы пра канфідэнцыяльныя дакументы гэта дазваляюць перадаваць гэтыя дакументы у камісію ўнутраную для разбіральніцтва, перадаваць іх, напрыклад, у незалежныя інстанцыі, якія могуць праводзіць расследаванне, перадаваць іх, напрыклад, у суд. І тады гэтыя ўсе прынцыпы канфідэнцыяльнасці не дзейнічаюць. Другое, у спісе еўрапейскі выбар няма зараз правілаў, якія б рэгулявалі, што такое канфідэнцыйная інфармацыя. Была спроба стварыць такі документ, там гэта было ўсё вельмі шырока прапісана. Я прааналізавала гэты документ, я прапанавала свае варыянты, у тым ліку па абароне інфармацыі, асабістых дадзеных, сенсітыўнай інфармацыі, канфідэнцыяльных дадзеных. Мая спроба паўплываць неяк на гэты документ была абазвана саботажам гэтай працы, і пасля вельмі хуценька і мяне, і, напрыклад, Віталя Маўчанова, які выступаў супраць гэтага документа, просто выкінулі з чата, і, напрыклад, Віталю Маўчанову нават не паведамілі пра гэта. То есть гэта вось тое, што спецыялістка па сацыяльнай працы, спецыяліста па этыцы зараз кажа, што гэта этычныя паводзіны. І яшчэ, калі мы вяртаемся да гэтай ўсёй сітуацыі, я могу сказаць, што я вывучыла яшчэ раз канальны этычны кодекс координацыйнай рады і разумею, што усе вось гэтая сітуацыя, то, што адразу пайшла ў паблік неправераная інфармацыя, гэта парушае адразу некалькі артыкулаў этычнага кодекса. Наконт дыскрэдытацыі, калі гэта наўмысная была супраць мяне кампанія, гэта наконт таго, што ананімныя дакументы не могуць разглядацца і павінны разглядацца як правакацыя, а не падстава для вынесення вотума, што павінна быць незалежнае, неперадузятае разбіральніцтва. Як вы разумееце, у мяне не было магчымасці неякім чынам удзельнічаць сабе, абараніць, і я ніяк не могу сцвярджаць, што гэта было нейкае неперадузятае разбіральніцтва па нейкіх прэтэнзіях. Ніякіх фактаў, доказаў прадстаўлена не было. Ну і
вось сама, канешне, працэдура, выбачайце, але она вельмі нагадвала такія лукашэнкаўскія суды. Калі цябе проста кудысьці прыводзяць, аказваецца, што гэта суд, а калі цябе не азнайамляюць з матэрыяламі справы, калі цябе не даюць нейкіх доказаў, калі завочна твою справу разглядаюць і потым выносяць рашэнне у тваёй адсутнасці з немагчымасцю апеляцыі. Вось гэта тое, як сітуацыя выглядае для мяне. Спадарыня Ірына, некалькі удакладненняў. Вось я зараз пачуў і я пачытаў у допісе спадарыні Александры, якая она публікавала у чаце для абмеркавання ў каардынацыйнай рады, спасылаючыся на тое, што гэта быў ананімны дакумент. Это сапраўды быў ананімны дакумент, і вы не ведаеце, ад каго прыйшла вот гэтая інфармацыя, хто там складаў, хто за ім стаяў? На самом деле очень много сейчас такой сумбурной информации, эмоционально заряженной, поэтому я попробую вернуть разговор в русло для того, чего мы здесь собрались. Документ был предоставлен лидеру списка. Так как речь шла о безопасности и доверии, я не знаю, кто является автором документа. Но то, о чем говорит сейчас Александра, пытаясь, прочитав этический кодекс и пытаясь сделать себя специалистом по этике и обвинить меня в каких-то недостатках моих профессиональных качествах, я все принимаю, я это списываю, конечно, на эмоциональной ситуации, я все понимаю. К сожалению, тут есть очень много недостоверных фактов и личной интерпретации вопросов. Дело в том, что в начале заседания, когда когда Александра сказала, что она будет лететь в самолете, спросили несколько раз и модератор, и лидер списка о том, сможет ли Александра присутствовать на заседании. Она сказала, что да. И после того, как были озвучены непосредственно сами факты и предоставлена Александре возможность высказаться по каждому пункту, претензии, которые были предоставлены, Александра сказала, что это вранье, что это хлусня, и то, что теперь ей здесь делать больше нечего, и покинула звонок. К этому доказательство этого есть в протоколе заседания, который велся. Вот. На самом деле я готова отвечать на вопросы, я не готова отвечать на обвинения в моей профессиональной некомпетентности, и я не готова участвовать в, что может быть показаться нашим зрителям, эмоциональной перепалке, потому что я так понимаю, что мы здесь собрались все-таки не для этого. Спасибо. Александра, ну узнікае тады пытанне ўсё ж таки, ці сапраўды адпавядае, раз у протаколе было запісана про тое, что вы вот адмовіліся далей удзельнічаць, так было ці не так было, что адбывалася? Вы не хотели ў такім фармаце это абмяркоўваць, у вас сапраўды не было магчымасці, ці вот что? Я папярэджвала, што мяне самалёт, я якраз летела з Лондона з альянса груп за дэмакратычную Беларусь. На момант, калі ўсё гэта праходзіла паседжанне, у нас быў там яшчэ одно пытанне, я ехала ў аўтобусе, і калі б мае калежанкі, калегі глядзелі уважліва на відэа, было б бачна, што я ўжо прыехала ў самалёт. Я папярэджвала, што у мяне неўстойлівая сувязь, я папярэджвала, што мне трэба будзе ісці на пасадку. Гэта першая прычына, таму што сапраўды вышэўшы з гэтага паседжання, я пайшла на пасадку. Таму для мяне не было магчымасці проста з тэлефона, калі я ў транспарце, успрыняць нейкі дакумент, незразумела, як напісана, незразумела, кім напісаны, і з таким пералікам прэтэнзій, дакажы, калі ласка, што ты не верблюд, я, канешне, не лічу для сябе магчымым адказваць на гэтыя прэтэнзіі. Я разумею, што могуць быць да маёй працы, напрыклад, у міжнароднай камісіі, у ПАРЭ могуць быць нейкія прэтэнзіі. Але калі шмат працуеш, то можа быць усё ж такі нейкая колькасць памылак. Калі дакумент мае на мэце сабраць усе твае недарэчнасці за 2 гады працы,
і прадставіць гэта цябе як абсалютна некампетэнтна і гэтак далей. І плюс там гучалі досыць сур'ёзныя такія абвінавачванні, напрыклад, у плагіаце, там у перасылкі, напрыклад, там нейкіх скриншотах і гэтак далей, і ніякія доказы прадстаўлены не былі. Тое, што я зрабіла, я сказала, что, калі ласка, агучце мне аўтара, я спадзяюся, што гэта зафіксавана ў пратаколе, з пратаколам я не ведаю, дзе гэты пратакол, я яго не бачыла ў чаце. Я попросила агучыць аўтара, і я попросила мне пераслаць гэты дакумент. Я таксама просила 3 разы ў чаце. І, як вы разумееце, незалежнае разгляданне там дакумента з нейкімі 20 прэтэнзіямі проста ў такім фармаце немагчыма. Таму што доказаў няма, вось ён якраз месціў нейкую такую дыскрэдытуючую інфармацыю, проста меркаванне аб нейкіх падзеях. І таму, канешне, навошта ў гэтым удзельнічаць. Плюс я разумела, што ўсё гэтае паседжанне сапраўды мела такую мэту псіхалагічнага ціска на мяне, каб паказаць, нібыта усе мяне не падтрымліваюць, сабраць вось усе гэтыя самыя маленькія прэтэнзіі і проста, мабыць, спадзяваліся, што я выйду з КР і такім чынам звольніцца маё месца, на якое можа прэтэндаваць наступны чалавек у спісе. Я бачу гэту сітуацыю так. Плюс яшчэ вось тое, што я згадывала, у спісе «Еўрапейскі выбар» была спроба зрабіць рэгламент, які, на маю думку, парушаў вельмі шмат палажэнняў статута Координацыйнай рады. Напрыклад, нават згадванне пра гэты рэгламент з'яўляецца нібыта канстытуцыйнай інфармацыяй і можа за гэта выносіцца вотум недаверу. Сама працэдура вотума недаверу, згадванне пра яе і спроба сябе абараніць, напрыклад, там звярнуўшыся ў этычную камісію, таксама прыводзіць вотум недаверу. Я разумела, што гэта робіцца непасрэдна для таго, каб мяне нейкім чынам са спіса выдаліць. Я не буду казаць пра нейкія прычыны, гэта не звязана ніяк з маёй дзейнасцю ў Координацыйнай радзе, гэта ніякім чынам не звязана з бяспекай. Яшчэ раз, ніводнага доказа, што я перасылала камусьці нейкія скриншоты ці гэтак далей, прадстаўлена не было і не прадстаўлена зараз. Таму мэта гэта проста вось такая недобрасумленная палітычная барацьба, каб вымусіць мяне сысці не проста са спіса, а з КР, і каб на маё месца зайшлі наступныя па спісу. У тым ліку, мабыць, Ірына. Але спадарня Александра, вось вы кажаце і агучваеце гэтую прэтэнзію, якую вам выставляюць, звязаную з нібыта перасылкай нейкіх скриншотаў, але наколькі я зразумеў са словаў Ірыны і вашых у тым ліку, што гэта далёка не адзіны факт, які вот вам прад'явілі. Што канкрэтна ўсё ж таки вот вы тады можете сказаць, ну вот спадарня Ірына, можа быть, там з нейкіх меркаванняў не можа, не хоча агучваць, вы можете агучыць, якія там яшчэ былі прэтэнзіі? Вот вам задавалі пытанне, сказали, что вы пачулі пытанні, але вот, ну, как бы не было магчымасці умоваў і ўсё астатняе на іх адказаць. Вот якія пытанні вам задавалі апроч тых скриншотаў, якія прэтэнзіі вам выставлялі? Наконт таго, што я прысвойваю сабе працу іншых людзей, але калі паглядзець, напрыклад, мае справаздачы па дзейнасці міжнароднай камісіі, па дзейнасці дэлегацыі ў ПАРЭ, я заўсёды пішу, што гэта робім мы, гэта робіць каманда. Нават калі нейкую працу раблю, напрыклад, толькі я як кіраўніца. Таму я думаю, што здесь гэта наадварот. Шчыра кажучы, было наконт бяспекі, я не памятаю, што яшчэ, бо гэта, шчыра кажучы, такія прэтэнзіі, на якія няма магчымасці адказаць рацыянальна. Яны не базаваліся на нейкіх фактах, яны не тычыліся Координацыйнай рады, яны не тычыліся спісу. Гэта былі такія, ведаеце, там за 5 год супрацу ў дымсілах назапашаныя нейкія асабістыя прэтэнзіі. Я не лічу, што можна гэта нейкім чынам канструктыўна абмяркоўваць, тым больш у такім досыць варожай абстаноўцы, калі ты дакладна разумееш, што мэта, што бы ни было, просто табе вынесці гэту вотум недаверу, гэта просто такая фіктыўная нібыта заслухоўванне. Тое, на што я зараз разлічваю, што этычная камісія запытае у лідера спіса, perquè у нас няма такой слова, ёсць прадстаўнік спіса па статуту, у нас все дэлегаты роўныя, таму я мела права азнаёміцца з гэтым дакументам. Я думаю, што ён прадставіць гэты дакумент у этычную камісію, этычная камісія разглядзіць, ці ёсць там нейкія факты,
Я могу прапанаваць шэраг, не ведаю, сведкаў непасрэдных там удзелаў маіх калег па дэлегацыі, па міжнароднай камісіі, якія могуць сказаць сваё меркаванне, ці адпавядае тыя прэтэнзіі, якія былі ў рэчаіснасці, і гэта проста асобныя прэтэнзіі асобных людзей па нейкіх асобных выпадках і не могуць распавядаць пра ўсю маю працу. Наконт бяспекі я таксама накіравала запыт у камісію па бяспецы каардынацыйнай рады, каб яны, па-першае, далі ацэнку, да, што ці былі з майго боку там нейкія парушэнні бяспекі, а па-другое, якраз каб яны далі вызначэнне канфідэнцыйнай сенсітыўнай інфармацыі, што можуць ёй лічыцца, што не можуць ёй лічыцца, калі яна наносіць шкоду, калі гэта з'яўляецца сур'ёзным парушэннем. Таму што зараз выбачаецца сітуацыя, гэта такі класічны прынцып прапаганды, да, там, дохлага асялецца. Просто сказаць, Мамаева пагроза бяспекі, і на гэтым яе палітычная кар'ера зруйнаваная. Ну, не, я спадзяюся, што ўсё ж такі мы зможам выкарыстаць там незалежныя механізмы нейкага незалежнага разгляду, каб дакапацца, ці ёсць хаця б нейкія падставы для ўсіх тых абвінавачванняў, якія мне агучылі. Страта даверу гэта, ну так простай мовы кажучы, я з табой у разведку не пайду, бо я табе не давяраю, і калі там сур'ёзная праца, ну і гэтак далей. І тут вот дарэчы, з гэтай нагоды Олд Симулянт піша: если я правильно понимаю, Мамаеву подозревают в работе на КГБ, но проведению юридически обоснованного расследования нет полномочий, поэтому с ней отказываются иметь контакты. Так ли это, Ирина? Очень много на что здесь ответить. Мне начать с ответа на комментарий или по тому, что сказала Александра? Давайте коротко про комментарий и потом, может быть, до того, что сказал Александр. Комментарий: нет, таких обвинений, как называет их Александра, либо подозрений мы не выдвигали. Речь шла о внутреннем доверии и нарушение принципов конфиденциальности. Непосредственно ответ на этот вопрос. Добре. Могу я прокоментовать? Да, калі ласка. Да, наконт бяспекі, просто каб было зразумела. Ціск на мяне з боку КДБ пачынаўся там яшчэ 25 год таму. Я распавядала пра гэта вельмі так падрабязна ў інтэрв'ю весне, напрыклад, да, там ёсць некалькі артыкулаў, там і на Радыё Свабода таксама выходзіла інфармацыя. Да мяне спрабавалі ўжо пасля 2020 года. Было шмат спробаў прапановаў мне там нейкага супрацоўніцтва. У славенскую дыяспору паспрабавалі там, далучыўся на нейкі там час у такі асобны чат чалавек, які быў з КДБ, гэта я разумею, што была такая спецаперацыя. Пра ўсе гэтыя выпадкі, пра ўсе паведамленні я паведамляла, па-першае, заўсёды лідару спіса, я паведамляла у камісію па бяспецы, я паведамляла у Белпол і перасылала ўсе кантакты і скриншоты вот якраз гэтых прапановаў аб супрацы і перапіску. Я таксама паведамляла у паліцыю і у службу бяспекі Славенії. Таму гэта ўсё тут, я не ведаю, як можна да мяне прыкапацца, каб вось такое вось яшчэ у гэтым мяне абвінаваціць. Але трэба сказаць, што вось літаральна праз 5 хвілін пасля таго, як была апублікаваная вось гэтая паведамленне ў чаце спіса, да мяне актывізаваліся ўсе вось гэтыя КДБшнікі, ФСБшнікі і пачалі мне зноў прапаноўваць супрацу пад выглядам: ну паглядзіце, як да вас адносяцца, вашыя калегі вас зблілі, ваша там рэпутацыя типа зруйнавана, нікому вы там не патрэбныя, давайте супрацоўнічаць з намі і гэтак далей. Зараз я разумею, што можа быць ціск на маіх калег, можа быць ціск на маю сям'ю, і гэта тое, да чаго прыводзяць вось такія паведамленні ў пабліку неабгрунтаваных нейкіх абвінавачванняў. Гэта проста прыводзіць да ўжо рэальных, а не гіпатэтычных нейкіх унутры спіса пагрозаў для мяне, для калегаў, для маёй сям'і, для маіх там, не ведаю, сяброў, якія там застаюцца ў Беларусі. І вось гэта, канешне, прыводзіць да таго, што рэжым выкарыстоўвае такіх вось людзей там са спіса для дыскрэдытацыі, для расколу, для руйнавання іміджу
еўрапейскага выбара, перш за ўсё, каардынацыйнай рады і асобных яго чальцоў. Таму тут я б заклікала думаць таксама яшчэ пра нейкія наступствы сваіх дзеянняў для іншых людзей. Добра, давайте мы коротко дадзім магчымасць вам абедзвюм задаць по пытанню свайму суразмоўцу. Не буду казаць апаненту, бо можа быть все зменіцца. Палітыка справа такая. Александра, якое пытанне вы хотели зараз агучыць задаць Ірыне, можа асабіста, а можа ёй у яе асобе усяму спісу еўрапейскі выбор? Ну, давайте так. Ведаеце, напрыклад, вы, Ірына, што ваша калежанка па спісу Кацярына Буре адкрыта збірала на мяне кампрамат і казала, што вось зараз мы збіраем там усё, што да чаго можна пракапацца да Мамаевай, мы вынесем ей вотум недаверу, і я зайду на яе месца і буду таксама ўзначальваць міжнародную камісію. Ірына? Мне гэтае паведамленне перадалі, таму вось вельмі цікава, што як вы на гэта пракоментуеце. Ананімны аўтар перадаў паведамленне. Не анонимно. Я ведаю этого человека. Прежде всего хочу опять уйти от огромного количества эмоций, потому что вот эта сумбурность, она так мешает сосредоточиться непосредственно на том, для чего мы здесь собрались. Поэтому я очень попрошу Александра вас оставаться в формате вот этой дискуссии, потому что ваша эмоциональность излишняя, она уводит нашу беседу совершенно от фактов. Отвечая на вопрос, знаю ли я о том, что наша коллежанка Катерина Бауре собирала какую-то информацию о вас, нет, не знаю. И именно поэтому я прошу оставаться подальше от таких вопросов, чтобы уводить, которые вы уводите, в поле Комаровского рынка. Потому что политический дебат — это не про ответы на вопросы, которые могут меня, например, эмоционально зарядить, или, не дай бог, еще больше вас эмоционально зарядить. Какое это вопрос непосредственно имеет отношение к нашей сегодняшней встрече? Спасибо. Гэта адказ. Ці гэта ўжо было і пытанне? Ці вы іншае пытанне хотели бы задать Александру? Нет. Пытанне у меня іншае. Александр, скажите, а то, что 9 человек из 10 голосовавших во фракции и 13 человек из 17 из списка проголосовали положительно о недоверии к вам, как вам кажется, о чем это говорит? Ну, мне падаецца, і маё пытанне было якраз з гэтым звязанае, што гэта кажа пра мэтанакіраваную кампанію супраць мяне асабіста, супраць мяне як прадстаўніцы міжнароднай камісіі, дэлегаткі у ПАРЭ, і што гэта была такая спланаваная акцыя, у тым ліку са зборам дакументаў, там, ну, не документаў, нейкіх там вось нібыта кампрамата, якога няма і не можа быць. Я пасля таго, як уся гэта сітуацыя здарылася, атрымала вельмі шмат словаў падтрымкі і вельмі шмат інфармацыі аб тым, што не ўсе 9 чалавек, але, скажем так, 5-6 чалавек ужо неаднаразова былі заўважаны менавіта такіх дзеяннях. Калі яны з іншых арганізацый, проста там арганізаваўшыся з імі, выбівалі актыўных людзей, сузаснавальнікаў гэтых арганізацый, што потым прыводзіла да такой атмасферы недаверу, таксічнасці ў арганізацыі і неэфектыўнай працы. Таму мне сапраўды шкада, што літаральна там 3-4 чалавекі, якіх я лічыла, ну, скажем так, нейтральнымі і не бакамі канфлікту, прагаласавалі за гэты вотум недавера, дакладна разумеючы, што ён супярэчыць статуту, што ён не мае ніякай юрыдычнай сілы, што гэта наўмысная дыскрэдытацыя, з якой мэтай гэта рабіць. Вось за гэта мне сапраўды шкада. Але для мяне і так ужо было зразумела, што я не змагу заставацца ў спісе еўрапейскі выбар далей, але я дачакаюся, пакуль я стану дэлегаткай, таму што спіс не можа мяне пазбавіць ні месца ў спісу, ні месца ў фракцыі, ні ў далейшым нейкім чынам перашкаджаць мне працаваць, просто потому што па статуту у вас няма такіх паўнамоцтваў. І вось та інфармацыя, якая пайшла ў паблік, яна недаставерная, бо вы не можаце мяне ніадкуль
выключыць і тое Саша, вы напрыклад, што повторяетесь. Вы повторяетесь. ад спіса у сакратарыят прайшла заява аб тым, што я выходжу з фракцыі, гэта таксама і там са спісу і фракцыі, гэта таксама перабольшванне паўнамоцтваў. Для мяне важна, што дзейная фракцыя еўрапейскі выбар, з якой я адпрацавала 2 гады, ніякага вотуму недаверу і так далей мне не выказвала, а наадварот выказвае і працягвае выказваць словы падтрымкі і дае высокую ацэнку маёй працы. Ну вось акурат такі глядач под нікам форум юзер писал: Александр, нішто не перашкаджае займацца тым, чым займаецеся, застаючыся у коордынацыйнай радзе і па-за фракцыяй еўрапейскі выбар. Але на завяршэнне ўсё ж таки гэта будзе пытанне да абодвух, тому что было выказано Александрой такое меркаванне, что вось таким чынам была спланаваная акцыя супраць яе, каб яе адхіліць там, ці скажем замяніць, ці там хто іншы падседзеў яе на пасадзе там кіраўніцы альбо міжнароднай камісіі, альбо кіраўніцы у ПАСЕ дэлегацыі. Але наколькі я разумею, зараз заканчивается вось буквально праз колькі тыдняў тэрмін дзеяння коордынацыйнай рады 3-го склікання, і на гэтыя пазіцыі як кіраўніка камісіі міжнароднай ці кіраўніка дэлегацыі, склад дэлегацыі увогуле будзе вырашацца ўсёй коордынацыйнай радай, а не спісам еўрапейскі выбар, што вот хтосьці там са спіса Кацярына Баўрэ там ці Ірына Маклейн падседзелі Александру Мамаеву і занялі гэтае месца. Гэтае месца выбарнае, а не па, так бы мовіць, ратацыі вызначаецца, наколькі я разумею. Правильно, не? Ірына? Абсолютно. Это вы абсолютно правильно заметили, Змитер. Я все-таки, я понимаю, что у нас поджимает время. Я все-таки хочу вернуть наших зрителей в поле, уйти от конспирологии и вернуться все-таки в реальность. Потому что вот эта вот ситуация, когда кругом враги, а мне тяжело, это непродуктивно, это непрофессионально. Потому что то, что сейчас происходит, Александра говорит, она выучила статут, это замечательно, этический кодекс, это потрясающе. Но мы говорим о совершенно разных полях. Мы говорим о юридическом поле и о поле политическом. Решение, которое было принято по нахождению Александры во фракции, носит исключительно политический характер. Поэтому трясти фолиантами здесь о том, что может статут, что не может, абсолютно. Комиссия по статуту будет принимать решение. Этическая комиссия в случае рассмотрения этого вопроса в юридическом поле запросит документы, которые будут предоставлены. Но переходить здесь в категорию, которую, к сожалению, Александра перевела «бабы кажуть», вот это здесь, а вот здесь Катя, а здесь Ира, это неинтересно зрителю. Зрителю интересна работа. И именно поэтому работа политического представителя КС в комиссии ПАРЕ очень важно, кто ее будет представлять. И как вы правильно заметили, Змитер, ее будет представлять человек, которого выберет КС. А говорить публично о том, что это политическая месть, ну это же как бы не пожизненная позиция. Выберут, кого выберут, и делегаты для этого и выбраны были белорусам, для того, чтобы предоставить им это право. Спасибо. Александра, вам слово. Так, конечно, у нас есть процедуры. Зараз мы не паспяваем з-за таго, што яшчэ не праведзена першае паседжанне. Мы не паспяваем абраць новую дэлегацыю у ПАРЕ, і таму у чэрвені будзе прадстаўляць мінулы склад. Гэтак жа сама вы абсалютна правы, што ўсе гэтыя пазіцыі, дэлегацыі ў ПАРЕ і там кіраўніцтва міжнароднай камісіі і гэтак далей, яно будзе галасавацца агульным складам коордынацыйнай рады. Але мы таксама разумеем, што такое, скажем так, устранение конкурентаў. І я ўпэўнена, што мэты былі менавіта гэта, і галоўная мэта, я проста бачыла паводзіны унутры спіса, што ўсё было накіравана менавіта на тое, каб мяне выштурхнуць з коордынацыйнай рады. Тут я просто хацела сапраўды перайсці яшчэ раз і падкрэсліць,
што калі гэта просто палітычнае рашэнне, то спіс не меў права публікаваць такі пост. Потому что там написано, что это обґрунтаваныя нейкія перасцярогі, ніякага абґрунтавання не Александра, было, это ваша ніякіх интерпретация. фактаў няма. Давайте мне факты, дайте мне документ, дайте мне факты, и я погоджуся, да, окей, передайте это у этичную дальше комиссию, и утекла они это информация. разглядать. Я на себя не возьму эту ответственность, если к кому-то придут Но еще домой. Я не возьму. У Извините, вы этичную возьмете на себя комиссию, эту я думаю, ответственность? Я не возьму у на нас себя эту ответственность. у координаційнай раді ёсць процедуры, ёсць статут, які спіс «Европейский выбор» спрабуе ігнараваць. Усталяваць свои правила унутры спіса, даць нейкім дэлегатам больш паўнамоцтваў, ігнаруючы артыкул аб тым, што ўсе дэлегаты роўныя. Даць паўнамоцтвы тым, хто не прайшоў у координаційную раду, тыя ж паўнамоцтвы у спісе, замяніўшы спісам фракцыю і прымусіць усіх астатніх дзяліцца сенсітыўнай інфармацыяй, нейкімі кантактамі і гэтак далей. Гэта тое, што было ў тэксце рэгламента, які спрабавалі прасунуць у спісе. Ёсць этычны кодекс, і там дакладна прапісана, што ананімныя дакументы не могуць разглядацца. Там дакладна прапісана, што гэта парушэнне, калі неправераная інфармацыя даецца ў паблік. Вы казалі, што ёсць пагрозы і для спіса, і для фракцыі, але для фракцыі ніякіх пагрозаў не было. Гэта увядзенне ў злам. Давайте пераходзіць на юрыдычную мову, таму што парламент, на які прэтэндуе координаційная рада на гэты статус, гэта перш за ўсё пра працэдуры, пра законы і пра выкананне тых нормаў і унутраных правіл, якія ёсць. Я не уяўляю сабе, як зараз можа працаваць далей прафесійна, як фракцыя «Европейский выбор», калі яны на самым пачатку ігнаруюць усе унутраныя дакументы і працэдуры. Дзякуй вялікі. На жаль, нам трэба развітвацца, але я так разумею, што зараз гаспадарыня Александра не хлопне дзверы і не скажа, што я спакрыўдзілася і я сыходжу. Яна застаецца як абраная дэлегатка і, можа быць, далей будзе дзейнічаць па-за фракцыяй. А ўвогуле гэтыя пытанні, калі ўсё ж таки ўзнікне жаданне працягваць высвятленне абставін усіх, можна будзе ўжо потым праз органы, створаныя ў новай координацыйнай радзе, там праз сакратарыят, праз камісію па этыцы, праз там спікера, там віцэ-спікерак, паспрабаваць вырашыць у адпаведнасці са статутам координацыйнай рады і ўсімі астатнімі дакументамі, якія рэгулююць як працу самой рады, так і камісій. Дзякуй вялікі. Ну, я спадзяюся, што на дадзены момант прынамсі бакі мелі магчымасць агучыць свае пазіцыі, хоць ўсё ж таки, што да пазіцыі спісу, то, як піша глядач пад нікам Максім, мне гледачу нічога не зразумела, што за палітычнае рашэнне і што ўсё ж таки там за канкрэтныя былі прэтэнзіі. Ну, можа быць, сапраўды не ўсё можна агучваць, як гаспадарыня Ірына сказала, можа быць, сапраўды у сённяшніх умовах выкідаваць у паблік усю інфармацыю можа быць небяспечна для людзей там ці для іх сваякоў, ці невядома чаго чакаць, якой рэакцыі ад рэжыма, тым больш што да вас усіх з боку рэжыма увага асабліва пільная і гэтак далей. Ну, што ж, я так разумею, працяг гісторыі будзе, а мы будем сачыць за гэтым працягам гісторыі. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Пазіцыі былі агучаны, можа не до конца зразумелыя і там до конца цямныя, не до конца прынятыя, але тым не менш. Александра Мамаева, Ірына Маклейн, абедзве пакуль яшчэ сяброўкі спісу «Европейский выбор», ці ўжо не? Ну яшчэ ж как бы афіцыйна не выйшла. Сочым далей за падзеямі. Дзякуй абедзвюм. Дзякуй нашим гледачам. Дзякуй вялікі.